Уявіце сябе жыццё футбаліста. Пра вас пішуць газеты на першых палосах. Журналісты цікуюць за кожным вашым крокам. Вы папулярны сярод заўзятараў. Вас усе любяць. Здаецца, звычайны лёс футбольнай зоркі. Але ёсць адзін нюанс. Вы ніколі не гулялі ў футбол. Ніколі. Ніводнай хвіліны, секунды, нічога. І гэта не жарт. Гэта праўда. Але вы зорка. Зорка бразільскага футболу. І сённяшні выпуск менавіта пра такога футбаліста. Вітаю, сябры. Вы на канале Феркі Тайм. І сённяшнім выпуску я вам распавяду пра футбаліста, што меў аднолькавую мянушку з Францам Бекенбауэрам. Але толькі гэта іх і лучыла разам. А звалі яго Карлас. Карлас Кайзер. Насамрэч яго клікалі Карлас Энрыке Рапоса. Ён нарадзіўся 2 красавіка 63-го ў порту Алегры, але рос у Рыо-де-Жанейра. У 9 гадоў малец трапіў у акадэмію Ботафога. Тады гэта была як акадэмія Барселоны цяпер. Кожны можа стаць будучай зоркай футболу. Навокал яго Зіко, Ромаро, Бебету, але Карлас на полі нібыта таполя. Сапраўднае дрэва, што бегае па полю без тэхнікі, фізікі, без удару, без нічога, але з усмешкай. Ён пазбягае мяча, але пасміхаецца. Яго абіралі апошнім сваю каманду на трэнаваннях, але ён быў першым, калі ішла гаворка пра адпачынак, клубы і вечарыны. Карласа любяць партнёры, ён усім падабаецца. Але як хлопец займеў мянушку Франца Бекенбауэр? Немец быў лідарам на полі, вёў за сабою зборную Нямецчыны, Баварыю. Ён вёў за сабою футбол. У гэтай гісторыі ёсць две версіі. Першая праз яго падабенства з Бекенбауэрам. Параўнайце іх самі. А другая праз яго падабенства з бутэлькай піва Кайзер. Карлас усім распавядаў вядома пра першую, але, імаверна, другая была бліжэй да праўды. Хутчэй за ўсё яго мянушка была здзекам, але ён яе прыняў і скарыстаў на сваю карысць. Кайзер гучыць сур'ёзна. Карлас Кайзер гучыць значна лепей, чым Карлас Энрыке Рапоса. Колькі такіх Карласаў? А Кайзер адзін. І хіба можа быць кепскім футбалістам Карлас Кайзер? Вядома ж не. Гэта быў час да GPS-трекераў, аналітычных праграм і скаўцкіх баз. Карлас сябруе з зоркамі бразільцаў. І вось 79 год. Прагляд перад скаутамі мексіканскага клуба Пуэбла. Ён не ведае іспанскай мовы, але на полі выглядае ўпэўнена. Некалькі добрых пасоў, жэстыкуляцыя лідера, падказкі партнёрам. Неблагі ўзровень для 16гадовага хлапчука. І яны яго падпісваюць. Першае трэнаванне з камандай і адразу траўма. Ён хапаецца за нагу, кажа, што пацягнуў яе. У клуба няма МРТ, ніхто не ведае праўды. Але ў такіх выпадках футбалістам звычайна верылі. Ды і хіба можа хлусіць Карлас Кайзер? Карлас атрымлівае час на аднаўленне. Доктар верыць яму, ён атрымлівае заробак, ходзіць на вечарыны, а праз пару месяцаў з ім развітваюцца, але не як з ашуканцам, а як з таленавітай зоркай, што не пашанціла атрымаць траўму. Тады Карлас разумее сістэму таго, як падпісваюць гульцоў, галоўнае ўражанне і тое, што пра цябе кажуць іншыя. Ён падтрымлівае сувязі Зіко, Бебету, Ромаро. Яны яго сябры. Яны пра яго заўсёды кажуць выключна ў станоўчым ключы, калі іх пытаюць. А часам яны і самі звоняць, бо Кайзер іх папрасіў. А каго яшчэ сплетаць, як не іх? Далей журналісты. Фэйкавыя артыкулы за невялічкія грошы. Прыдуманыя байкі пра таленавітую зорку, што ніяк не можа зайграць у футбол на патрэбным узроўні. Механізм быў просты. Карлас падпісвае кароткатэрміновы кантракт. Яго параілі клубу зоркі бразільскага футболу. Ён заўсёды недзе побач з імі. Няхай ён не Зіко. Але калі ён нават гуляе ў 2 разы горай, то чаму яго не падпісаць? Яны не маглі ўцяміць, што б'юцца за пусты мех. А раптам зайграе. Кантракт ёсць. Далей трэнаванне. Але Карлас кажа, што пасля сыходу з мінулага клубу яму трэба набраць фізічную форму. З усмешкай. Усе разумеюць. Звычайная рэч. Ён трэнуецца асобна, у зале набірае форму. І нарэшце першае трэнаванне з іншымі гульцамі. І траўма. Пацягнуў цягліцу, сухажылле, падвярнуў нагу. І як вы праверыце? А калі ўжо ўзнікаюць пытанні, то на гэты выпадак ёсць стаматолаг. Так, менавіта стаматолаг.
які даваў даведку, што ў Кайзера ачаговая інфекцыя ў зубе, праз якую той пакутвае на болі ў цягліцах. Клуб супакойваўся. Гулец сапраўды травмаваны. Наступны момант – журналісты. Ён плаціць журналістам за ухвальныя артыкулы аб тым, як ён недзе добра гуляў, які ён перспектыўны і яшчэ сябе пакажа. Ён сам пісаў хлуслівыя артыкулы, падрабляў існуючыя. У адным газетным артыкуле паведамлялася, што ён так добра правёў час у Пуэбле, што яго нават запрасілі стаць грамадзянінам Мексікі, каб гуляць за нацыянальную зборную. Карлас ніколі не адказваў СМІ ў інтэрв'ю. Ён быў заўсёды да ўсіх адкрыты. Усмешлівы і, здавалася, вельмі шчыры. Кайзер здымаў нарэзкі сваёй гульні ў футбол, дзе замест яго гуляў іншы, але вельмі падобны на яго футбаліст. Ён плаціў фанатам за тое, каб яны на гульнях крычалі яго імя. Ён не гуляў, але з трыбун крычалі яго імя. Кайзер, Кайзер. А калі фанаты выкрикваюць імя футболіста, хіба ён можа быць кепскі? Бразілец выкарыстоўваў цацачныя мабільныя тэлефоны, дарагія і рэдкія ў той час, каб весці фальшывыя размовы на замежных мовах і адхіляць прапановы аб трансферах. Замежных моў ён, вядома, не ведаў, але так ён паказваў, што Карлас верны свайму чарговаму новаму клубу. Гэта быў тэатр. Прапаноў не было, але кіраўнікі глядзелі і думалі: ён травмаваны, але яго нехта хоча забраць. Відаць, ён сапраўды годны футбаліст. І пакідалі яго ў клубе. Пасля Мексікі ён вярнуўся ў Ботафога. Скарыстаў аферу з тэлефонам і ангельскай мовай, якой не ведаў, вядома, але яго выкрыў лекар, што ведаў мову. Тады ён пераходзіць у Фламенга. І тэатр на футбольным полі паўтараецца зноў. Затым быў Індэпендіенте, ногі для дарогі, і Кайзер карыстаўся імі часта. Сярод сваіх афер Карлас Энрыке Рапоса хлусіў, што выйграваў нават кубак Лібертадорес, выдаючы сябе за Карласа Энрыке, які сапраўды быў часткай той каманды. Але той гулец быў аргентынцам, але хто ж праверыць праз пару гадоў. Пазней Кайзер нібыта адпраўляецца ў Еўропу, далучаецца да клуба другога дывізіёна Францыі Газлек Аячо. На прэзентацыі, што зладзіў клуб, ён кідае ўсе мячы заўзятарам, каб не паказваць сваю тэхніку, баючыся быць злоўленым, і цалуе эмблему. Кайзер любіць свой новы клуб. Ён ніколі не гуляе за Аячо. Аднак у Бразіліі яго сяброўства з журналістамі дае яму артыкул, у якім ён быў паказаны як лепшым бамбардзір Газлек Аячо, дзе ён гуляў аж цэлых 8 сезонаў. Пазней яго сябар скажа, што гэтага ніколі не было, а фота ў футболцы Аячо было зроблена ў Бразыліі, ды і саму футболку яму падарыў той самы сябар. Карлас таксама выкарыстоўвае падробленае пасведчанне асобы гульца, як доказ таго, што ён гуляў у Францыі. Карлас вяртаецца ў Бразілію, калі ён увогуле з яе з'язджаў, і далучаецца да клуба Бангу, і здараецца тая самая гісторыя. Асобныя трэнаванні і зноў траўма. У выніку гэта выводзіць сябе галоўнага спонсара клуба, і ён кажа: Карлас мусіць выйсці на поле. Усё, ніякіх адгаворак сёння. Гэта загад. Здаецца, выйсця няма. Карлас мусіць быць раскрыты. Кайзера адпраўляюць на размінку. Ён падыходзіць да натоўпу заўзятараў, супернікаў, вылучае момант, пачынае з імі сварку, кідаецца ў бойку, атрымлівае чырвоную картку, нават не выйшаўшы на поле. Пасля гульні ён кажа босу клуба, што заўзятары называлі таго злодзеем, а ён не мог гэтага сцярпець. Хіба можна пакараць гэтага адважнага мальца? Яму даруюць выдаленне і падоўжваюць кантракт на 6 месяцаў. Карлас далей зноў мяняе клубы. Сістэма Кайзера працуе. Дадаюцца новыя вынаходніцтвы, але сэнс застаецца той самы. У некаторых камандах яму даюць мянушку забойца бабулек. Так, менавіта забойца. Бо калі ён не хоча ісці на трэнаванне, то кажа, што ў яго памерла бабуля. Ён так часта выкарыстоўвае гэту адмазку, што яго партнёры пачынаюць лічыць яго памерлых сваячак. Але Карласу вераць, бо хіба можа падманваць гэты весялун, аматар жартаў і душа кампаніі. Карлас стае гаспадаром распранальні ў кожнай камандзе. Яго партнёры казалі, што калі Кайзер пачынаў гаварыць, яго слухалі. Яго харызма была велізарнай.
Словы упэўненымі, ён быў пераканаўчым. Такі чалавек патрэбны ў кожным клубе. Карлас зорка кожнай камандзе. Ён не гуляе, але ў пэўны момант з ім проста стае лепей. Трэнеры бачаць, што ён не трэнуецца, але ніхто не цісне, бо з ім каманда гуляе лепей, лепей атмасфера, ён дух каманды. Пра яго піша жоўтая прэса, а ён нічога не запярэчвае. Чуткі пра раманы з мадэлямі, з зоркамі, ён зусім згодны. Няхай пішуць. Кайзер падпісвае новыя кантракты, ён заўсёды ў газетах, ён харызма, і ніхто не ведае, што ён ніколі не гуляў у футбол. У яго ёсць сябры, іх пытаюць, яны хваляць. Гэта ж Зіку. Хіба ён можа не мець рацый? У 90-х все мяняецца. У футбол прыходзяць праграмы, скаутынг, базы, сканеры МРТ. Карл спыняе кар'еру, а дакладней перастае падпісваць новыя кантракты. І стае асабістым трэнерам. З'яўляецца на тэлебачанні, з радасцю распавядае пра сваё ашуканства, але не як злачынца, а як герой, што нікому не нашкодзіў. У 2018 годзе пра яго здымаюць фільм «Кайзер», найвялікшы футбаліст, які ніколі не гуляў у футбол. У фільме пра яго распавядаюць яго партнёры і калегі з усмешкай, як пра героя, што назаўсёды ўвайшоў у бразільскі эпас. Людзі дагэтуль ладзяць сваркі, ён геній ці злачынец. Цяпер такое немагчыма. Камеры ўсё бачаць, скауты збіраюць лічбы, СМІ цікуюць кожны крок. Але тады ўсё было інакш. А ці былі падобныя футбалісты ў беларускім футболе? Пішыце свае думкі ў каментарах. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Падпішыцеся на канал і пастаўце падабайку. Вас чакае тут яшчэ шмат цікавостак пра сусветны і беларускі футбол. Ну а пакуль.